Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Розпочинаємо святую годину читанням Святого Євангелія паводле Святого Матвея об молитве Иисуса Христа у Гецимании. Будем просить Христа, каб дав нам лепей, глибей зразумець силу молитвы і патребу молитвы для кожнага з нас, ціхай асабістай молитвы. Потым Езус пайшоў з вучнямі на месца, званае Гециманія, і сказаў вучням: «Сядьце тут, а я адыду і памалюся там». І ўзяўшы з сабою Петра і абодвух сыноў Зебедеевых, пачаў тужыць і адчуваць трывогу. Тады сказаў ім: «Засмучана душа моя аж да смерці. Застаньцеся тут і чувайце разам са мною». І адышоўшы крыху ўперад, упаў на твар, маліўся і казаў: «Ойча мой, калі гэта магчыма, няхай аб мяне гэты келіх мяне. Аднак не як я хачу, але як ты». Калі вярнуўся да вучняў і знайшоў іх спячымі, сказаў Петру: «Чаму вы не маглі одну гадзіну чуваць са мною? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе. Бо дух ахвочы, але цела слабое». І зноў, адышоўшы другі раз, маліўся, кажучы: «Ойча мой, калі не можа келіх гэты абмінуць мяне, каб мне не піць яго, няхай станецца твая воля». І вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы ў іх былі стомленыя. Тады пакінуў іх і адышоўся зноў, і маліўся трэці раз, паўтараючы тыя самыя словы. Тады зноў прыйшоў да вучняў і сказаў ім: «Усё яшчэ спіце і адпачываеце. Вось наблізілася гадзіна, і Сын чалавечы выдаецца ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік».